Паміж намі бусламі. Наша вёска укрыта ў лесе. Шмат вакол птушыных песень, буслічоўка. Спевы пеўня, хор курыны, крык трывожны ястрабіны, буслічоўка. Буслаў клёкат раздаецца, значыць, казка ў нас пачнецца. Вось буслы нясуць здалёк, нам з прыгодамі мяшок. Калі маеш сам ахвоту, далучайся да палёту. Былі тут і ўжо ўзлятаюць. Кожны вочы ў неба ўзносіць, бо вядома ўсім, што бусел шчасце нам заўжды прыносіць. Дзе моя мама? Чацвёртая серыя. Раз, два, три. Пасунься! Разам не змесцімся. А дзе мне схавацца? Там яна мяне знойдзе. Семь, девять. Не. Восемь. О, Шесть. 11, 9 і 10. Іду шукаць. Тук-тук, Бартык. Цяпер ты жмурыся. А дзе Зузя? Дзе я? Чаму мяне ніхто не шукае? Ты згубіла Зузю. Не, проста яна добра схавалася. Ты б хутчэй лічыла, тады б яна не змагла так добра схавацца. Я не ўмею хутчэй лічыць. Мы сустрэлі знаёмых буслоў, нашых суседзяў. У іх двое дзяцей. Яны запрасілі нас да сябе у Жабіну Волю. Ура, будзем гуляць у хованкі. Без Зузі не хачу. Вядома, паляцім усе разам. А дзе падзелася Зузя? Мы гулялі ў хованкі. І Зузя схавалася выключна, ключна добра. Значыць, шукайце яе выклю-клю-ключна уважліва. Яе нідзе няма. Без нашай Зузі не палячу. Зузя, Дзе? там. Гэта не яна. Мама, тата, вы нешта пераблыталі. Ты чаго так дыхаеш? Там на лузе траву з'ядаю. Уцякайце! Ён сюды не даедзе, ён не любіць салаты. А мы любім. Гол, гол! Кайтык, афсайд. На галоўку яшчэ. Наш сняданак. Гэй, падайце салату! Гэта не мяч, а заячых сняданак. Мамуся. Чуеш, Буслы так не робяць. што ты ведаеш пра буслоў? Шмат! Мае бацькі буслы. Ясё, ты чуў? Не верыце? Вядома, не. Твая мама звычайная зязюля. У буслоў чырвоныя ногі і доўгія дзюбы. Яны ядуць шмат рыбы і не любяць зязюль. Поўдзень, а яе няма. Вунь ляціць. Ну дзе ты хавалася? Калі ты такая цікаўная, могла і сама яе знайсці. Дзеці, Зузю, мы непакоіліся. Мы ж дамовіліся, не хочам спазніцца, толькі цябе і чакалі. Прабачце. У нашых знаёмых з Жабінай Волі двое дзяцей. Вы абавязкова пасябруеце. Ляцім. Зузя, што з табой? У мяне жывоцік баліць. Зноў з'ела касматага вусеня? Яны такія смачныя. Але шкодныя. І што цяпер рабіць? А вы не можаце паляціць без мяне. Хадзі, будзе файна. Я хачу застацца. Вазьмі. Мята дапаможа ад болю ў жывоціку. Толькі нікуды не злятай. Бобічак, ну чаму я зусім не падобная да буслоў? Бо ў цябе няма чырвоных ног. А чаму ў мяне няма чырвоных ног? Бо ты не бусел. Усе дзеці падобны да сваіх мамаў. Пра што задумалася? Чаму я не падобная да бусла? Бо зязюлі не падобныя да буслоў. Але мае бацькі буслы. Яны не твае сапраўдныя бацькі. Не. А хто? Усе зязюлі, дзеці зязюль. Не разумею, чаму мая сапраўдная мама мяне не выхоўвае? Бо зязюлі такія. Якія? Яны падкідаюць сваіх дзяцей іншым птушкам. Няпраўда. Няпраўда. А чаму цябе выхоўваюць буслы? Мусіць быць нейкая важная прычына. Можа, з маёй сапраўднай мамай нешта здарылася. Можа, яна захварэла? Але я знайду яе. Смешная ты малая. Прыгожыя дзеці. Выклю-клю-клю-ключна. Ваша таксама. Такія вясёлыя. Выклю-ключна, асцярожна. Nie zróbcie sobie krzywdy! Будьце пільныя. Двое дзяцей — вялікі абавязак. Часам цяжка за імі прасачыць. А ў нас трое. А дзе ваш трэці? Жывоцік забалеў. Я дазволіла ёй застацца ў буслянцы, а цяпер непакоюся. A teraz się o nią martwię. Няма прычыны, яна пэўна спіць. Мы ляцім на луг. Uważajcie! Асцярожна, там сенакос. Bardzo przepraszam. Даруйце, я зараз вярнуся. Ты куды? Sprawdzę, ile Гляну, як там Зузя. To jest żołądź. Гэта жолуд. Смачны. To Гэта шышка. Таксама смачная. А гэта зязюлька. Я Зузя. Вы не бачылі маёй мамы зязюлі? Mojej mamy. Тваёй мамы? Не, не бачылі. Дзеці, вяртаемся. Вы не бачылі маёй мамы? Мамы, Такой, як я, толькі большай. нікога і не бачыў і не чуў. Не замінай мне чухацца. Добры дзень. Што такое? Вы не бачылі маёй мамы зязюлі? Я шукаю шашаля, а не зязюль. На небе сонца, але ідзе дождж. Прабачце. Нічога, я кароль гэтага лесу і не хачу, каб мае падданыя плакалі. Я не магу знайсці сваёй мамы. Ну такой, як я, толькі большай. Ёсць тут адна зязюля і некалькі кавалераў, але іх цяжка спаткаць, увесь час лётаюць. Мо ў іх недзе гнёзды. Ува ўсіх птушак ёсць гнёзды, толькі не ў зязюль. Бедная матуля. Я мушу яе знайсці. Паслухай лес. Дзякую, кароль. Асцярожна, дзіцятка, бо я так карону страчу. Ты не бачыў Зузі? Бачыў. Яна пыталася, чаму яна не падобная да бусла. Арр! А ты не бачыла Зузі? Яна была тут, пыталася, чаму ў яе ногі не чырвоныя. Шукаеш Зузю? Так. Перастань! Яна няўдзячная смаркачка. Паляцела шукаць сапраўдную маму. Перастаньце! Гэта моя тэрыторыя. Я табе пакажу твоя. Не бейцеся! Досыць. Вусені на лес напалі, аж хрумсцяць, а вы ўсё б'яцеся. Ён кажа, што гэта ягоная тэрыторыя. Запомніце раз і назаўсёды, тэрыторыя мая, а вы тут толькі кватаранты. І каб было спакойна, інакш я вас адсюль папрашу. Зразумела? А як жа? Гэтыя мужчыны. Заўсёды з імі праблемы. Ты, пэўна, вельмі важная птушка. А ты хто такая? Я, Зузя, шукаю сваю маму. Гэта ты. Спакойна, дзеці. Гэта бусел. Przepraszam. Прабачце, што напалохала. Rzadko widujemy Рэдка мы бачым буслоў у змрочным бары. Szukam córeczki. Шукаю сваю дачушку Зузю. Była tu, ale to Была тут, але ж яна зязюля. wcale nie podobna do pani. На вас зусім не падобная. Ale jest moją Але córeczką. яна моя дачушка, я вельмі за яе перажываю. Mówiła, że Яна казала, што шукае маму зязюлю. ktoś jej naopowiadał. Нехта нагаварыў ёй глупстваў. Баюся я за яе. Спачуваю. Czuję. Каб жа ж я ведала. Przepraszam. Прабачце, я не хацела б перашкаджаць, але Няўжо ў змрочным бары ўжо спакойна пачухацца нельга. Bardzo przepraszam. даруйце, але шукаю сваю дачушку Зузю. У хованкі гуляеце. Была яна. Казала, што маму шукае. Большую за яе, але хіба не настолькі. Куды яна паляцела? Я не ўпэўнены, я чухаўся, але бадай туды. To jest moje. Тут моя тэрыторыя. I żadne. Ніякія іншыя зязюлі не маюць права сюды залятаць. Ці вялікая твая тэрыторыя? Całe bociany. Уся буслічоўка. Але я нарадзілася ў буслічоўцы. To znaczy... Значыць, гэта я цябе падкінула. Дык, усё ж ты моя мама. Адчапіся. Але гэта так, матуля. Nie widziałeś małej... Ты не бачыў маленькай зязюлі? Не замінайце, у мяне пацыент у цяжкім стане. Так, але таксама ў цяжкім стане. На цябе напаў шашаль, стань у чаргу. Не, Dokucza mi я to. непакоюся. Gdzieś przepadła Дзесьці moja знікла моя дачушка. Ідзі да караля. Хай ён абвесціць аб знікненні дзіцяці. Ратуйце! Кірк, неба над змрочным борам належыць маёру Кіркору. Кірк. Чакай, смаркачка, зараз я да цябе дабяруся. Мама! Dziękuję. Дзякую. Gdyby nie ty, Каб не ты, мне было б цяжка. Ты праўда не можаш быць маёй мамай? nie wiem, co Я to не znaczy ведаю, што значыць быць нечай мамай. Czyjąś mamą. Зязюлі дзяцей не Nie выхоўваюць. wychowują swoich Ich dzieci. Mają Іншыя inne справы ў галаве. А якія справы? No cóż, Добра, ты дапамагла мне, тады ляцім, пакажу табе. Сёння ўсе кагосьці шукаюць, быццам я абвясціў дзень гульні ў хованкі. Не ведаю, што сталася з Зузай, калі яна вырашыла шукаць сваю маму зязюлю. Я думала, ёй у нас добра. Не ведаю, што цяпер рабіць. Параю адно, тое самае я раю і Зузі, паслухай лес. Дзякую. Асцярожна, у ваколіцы з'явілася рысь. Гэта спрытны кот і небяспечны. Што такое? Gąsienice. Вусені паядаюць гай. Нехта мусіць іх спыніць. Tym właśnie Якраз гэтым zajmują się. зязюлі і займаюцца. Jesteś Ты gotowa? гатова? Зараз як дам! Пабачыш. Трывога ў гаі, напад вусеняў. Эй, стойце! Nie zjadaj Не więcej еш niż болей, чым sama сама важыш. Dobry Гэта wilk можа może быць небяспечна. А я не ведаю, колькі важу. А чаму іншыя птушкі нам не памагаюць? Szkodzą im kosmate Касматыя gąsienice. вусені для іх шкодныя. Tylko nasze. Толькі нашы страўнікі могуць з імі ўправіцца. Рысь, уцякай! Я, пэўна, пераела. Ратуйце! Зузя, ты дзе? Мама! Матуля! Матуля. Я жмуруся. Няпраўда я. Я. Не я. Кіньце. Няхай Бартак жмурыцца. Раз, два, тры, чатыры. Tak się martwiłam. Я так непакоілася. Przepraszam, mamo. Даруй, To матуля. nie twoja wina. Ты не вінаватая. Już dawno powinniśmy Мы даўно ci павінны былі powiedzieć, табе ale jak расказаць. zwykle Нам усё wydawało mi się, здавалася, że што ты nic яшчэ замалая. Wszystko rozumiem. Разумею. Dobrze. Добра, што вы ў мяне ёсць. Lećmy. Ляцім. Tata i Basia Тата з Басей і Бартыкам чакаюць. Так-так, сама за сябе. Бартак! Тук-тук, Яцек. Uroca A Kajtek? córeczka. Гожая дачушка і такая самастойная. Хацела нам памагчы. Калі Кайтак і Ясек забралі на сняданак. Nic nam nie powiedziała. Ты нічога не казала Зузе. Не было пра што. Кайтак, выходзь. Вяртаемся. Кайтак, выходзь, ты выйграў. Там бусел. Гэта Кайтык. Ратуйце! Ён знік. Як праз зямлю праваліўся. Кайтусь, Ён тут, хутчэй, ратуйце! Выцягніце мяне. Маё дзіця зняволілі. А што цяпер будзе? Я хачу выйсці. Што рабіць? Прыдумала! Я тут больш не вытрымаю. Зузя, што гэта? Не пакідайце мяне тут. Трымайся, сыночак. Адыдзіце. Цмок не любіць, калі хтось гэта ў ім круціць. Ён тады страшна рыкае. Цэлы і здаровы. Але ж добра я схаваўся. Ніколі больш так не рабі. І падзякуй малой зязюльцы. Дарэчы, а дзе яна? Назад, мілая. Трэба яго затрымаць. Мама, ён з'есць усю нашу салату. Зязюлі ратуюць лес, выратуйце салату. Не рабі гэтага. Уцякай. Ура! Спрытна. Брава! Адважная зязюля. Гэта нашае трэцяе дзіця. Мая сястра. І маё. Наша Зузя. Дзякуем. Мы табе вельмі ўдзячныя. Kajtek, podziękuj Кайтык, Zuzi. падзякуй Зузі, яна цябе ўратавала. Прабач. А у цябе мову заняло. Не, я таксама прашу прабачэння. І дзякуем. Якія выхаваныя хлопцы. Не бі салату, гэта не футбольны мяч. Дзякуй, але сёння я з'ела больш, чым важу. Дык мо пагуляйся з намі. З радасцю! Але не ў хованкі. Зузя, асцярожна! Прыгожыя ў вас дзеці. У вас таксама. Гуляйце, дзеці.